секунд нашу трансляцию. Прывітанне ўсім, у эфіры Цэнтр новых ідэй, і з вами Алеся Руднік. Магчыма, новы твар падчас онлайн-дыскусіі Цэнтра новых ідэй. І сёння мы будзем размаўляць пра тое, як пандэмія будзе змяняць трэці сектар. І у нас у гасцёх сёння Юнэлія Сальнікава, кансультантка міжнароднай арганізацыі Пакт, і Алексей Казлюк, праваабаронца, сузаснавальнік Human Constanta. Сёння мы будзем гутарыць пра тое, як пандэмія паўплывала на палітыку беларускіх НДА, як змяняюцца формы іх працы, як гэта адлюструецца на будучыні трэцяга сектару і як зменіцца падыход донараў, калі ён зменіцца. Мы бачым, што пандэмія выклікала патрэбу ў самаарганізацыі грамадства, якое імкнулася часам закрываць праблемы дзяржменеджменту падчас каронавірусу. Так узнікалі новыя ініцыятывы, якія маюць донарам грамадзянскую супольнасць і якія значна адрозніваюцца ад стандартных беларускіх НДА. Але таксама змяніўся падыход і грамадскіх арганізацый, якія знаходзяцца ў полі трэцяга сектару ўжо даўно. І першае, што хацелася б закрануць, гэта тренды ці нейкія новыя з'явы, якія можна заўважыць ужо зараз. І маё пытанне будзе першым для хіба што Алексея аб тым, якія тренды ў трэцім сектары выкліканыя пандэміяй можна бачыць ужо сёння. Так, дзякуй. Прывітанне ўсім. Вельмі здорава ўдзельнічаць у такой дыскусіі, бо шмат ужо ёсць нейкіх рэфлексій за тыя месяцы, якія мы на самакаранціне, і няма часу на тое, каб пагаварыць з калегамі. Ну, насамрэч, я з тых людзей, якія кажуць пра тое, што пандэмія ніяк не зменіць трэці сектар. Трэці сектар зменіцца зусім па іншых прычынах. Пандэмія — гэта проста адна з тых хваляў, магчыма, які крыху там страсяне на наше спакойнае такое балотнае жыццё. Вось, зноў жа, я не лічу сябе экспертам у тым, як развіваецца грамадзянская супольнасць, а я хутчэй назіраю па тым, як працую я, як працуюць калегі, што адбываецца, ну і тое, што трапляецца мне на вочы як акадэмічныя даследаванні. Ну вось тут трэба сказаць, што акадэмічных даследаванняў насамрэч вельмі мала, якія б нам казалі, што адбываецца з трэцім сектарам. Калі так казаць, што, якія тренды на паверхні? Ну, канешне ж, калі ўсе сядзяць на самаізаляцыі, вельмі складана працаваць з мэтавымі групамі, бо ты не прынясеш ВІЧ-пазітыўным людзям шпрыцы, знаходзішся ў онлайне, да? Таксама вельмі цяжка працаваць з маніторынгам судоў, калі сядзець пры гэтым дома. Вось, вельмі шмат вось тых сфераў, да, у якіх ніяк не атрымоўваецца проста седзячы на лецішчы ля камп'ютара вырашаць грамадскія праблемы. Але разам з тым мы зноў жа бачым там нейкія хвалі грамадзянскай салідарнасці, мы бачым хвалі грамадзянскай актыўнасці, якія нам дапамагаюць сказаць пра тое, што мы сталі больш салідарнымі, больш актыўнымі, і мы бачым нейкія новыя грасруты, якія вось паўстаюць у нас на вачах. Але зноў жа, гэта тое, што мы бачым кожны раз, калі вось прыходзіць бяда. Таму я не бачу нечага новага і нечага такога, што нас памяняе і што зусім перавярне свет, у якім мы жывем і працуем. Юнэля, ці ёсць у вас каментар нейкі на гэты конт? Я, напэўна, пагаджусь з Алексеем. Прынамсі, на гэты момант мы, заходзячы з нашага досведу назірання над сектарам, не бачым такіх суперпрарываў, да, які там змянілі сектар, яго аблічча, яго накірункі, фарматы. Але б я азначыла два тренды апошняга перыяду, апошніх двух з паловай месяцаў. Гэта, па-першае, это дыджыталізацыя сектара, пра якую ўжо шмат хто кажа. Калі перад арганізацыямі проста паўстала пытанне, ці замарожваць дзейнасць, ці адаптавацца да новай рэальнасці. І варта адзначыць, што арганізацыі здолелі выйсці онлайн. Я гляджу наша красавіцкае даследаванне, якое мы
рабілі на пачатку красавіка пра то, як арганізацыі ўспрымліваюць гэты першы этап пандэміі. У гэтым даследавалі ўдзельнічалі каля 100 беларускіх НЖО, і ўжо ў красавіку каля 2/3 рэспандэнтаў адказалі, што мы здолелі адаптавацца, знайсці новыя інструменты для таго, каб хутка перайсці в онлайн і пачаць працаваць з групамі ўжо у гэтай прасторы. І тут важна, каб гэтая сітуацыя не ўспрымалася як тушэнне пажару. Мы ў камунікацыі з нашымі партнёрамі ад самага пачатку падкрэслівалі: успрымайце новы выклік не як праблему, а як магчымасць. Давайце выцеснім з гэтай сітуацыі новыя рашэнні, новыя магчымасці, якія застануцца ў сектары і пасля пандэміі. І другі тренд, такім уже хутчэй на ўзроўні адчуванню пакуль што, таму што яго складана замерыць, гэта зараджэнне даверу ўнутры сектара і паміж сектарамі. То есть як мы все даследаванні паказваюць і незалежных, і незалежных даследчыкаў, што гэта праблема даверу характэрная для ўсяго беларускага грамадства на розных узроўнях, паміж людзьмі, паміж арганізацыямі, да розных груп грамадства. І тут грамадзянская супольнасць не выключэнне. Мы робім кожны год даследаванні, як беларусы ставяцца да арганізацыі грамадзянскай супольнасці, і калі яшчэ пра дынаміку пазнавальнасці арганізацыі можна казаць, хаця, канешне, таксама без асаблівых прарываў пакуль, то рэйтынгі па даверу застаюцца стабільна нізкімі. Што мы назіраем цяпер, што вот эти парасткі салідарнасці, пэўнай узгодненасці, дзеяння ўнутры сектара і сектара паміж бізнесам, яны ёсць. Напрыклад, унутры сектара арганізацыі, якія хутчэй здолелі адаптавацца да онлайна, пачалі рабіць воркшопы, кансультацыі для іншых арганізацый, таксама пераходзіць в онлайн. Ці вось гэтая новая з'ява, прынамсі па маіх назіраннях, групы самадапамогі для актывістаў трэцяга сектара. Як фармат мы гэта знаем, групы самадапамогі, але каб актывісты збіраліся і разам дзяліліся эмоцыямі, праблемамі, выклікамі, прынамсі такога раней не было. І па ўзаемадзеянні з трэцім сектарам, з трэцяга сектара і бізнесу, такі навідавоку прыклад гэта праца валантэрскай ініцыятывы COVID-19, калі яны прыцягваюць усе магчымыя кантакты з бізнеса, з дзяржавы, з тым, каб выконваць сваю місію, набываць і распаўсюджваць сродкі абароны для дактароў. І магчыма дапусціць, калі ў такой канкрэтнай справе людзі з розных сектараў бачаць адзін аднога, як яны все праяўляюць у дзеянні, гэты давер можа разрастацца і далей. На іншыя праграмы сфокусаваны не толькі на барацьбу з пандэміяй. Дзякуй. Але калі паглядзець на сітуацыю крыху шырэй і падумаць пра тое, як пандэмія можа паўплываць на ўзаемадзеянне не толькі трэцяга сектару і бізнесу, і трэцяга сектару з грамадствам, але таксама які эфект гэта акажа на камунікацыю донараў і грамадскіх арганізацый. То бок, ці вымушаны будуць грамадскія арганізацыі адаптаваць сваю павестку, ці тэмы працы, адаптаваць свае праектныя прапозалы да патрэбаў донараў, што хочуць донары, на што яны робяць стаўку, на супрацу з надзейнымі і стабільнымі партнёрамі ў Беларусі, альбо на нейкія новыя ініцыятывы, якія паказалі сябе эфектыўнымі падчас гэтай пандэміі. Леся, выбачай, можна я тады, каб крыху абвастрыць гэтае пытанне? У мяне ёсць нейкае пэўнае адчуванне, у тым ліку пра камунікацыю з гэтым, з донарамі. Па-першае, мне здаецца, што зараз галоўны донар у гэтай тэме, у тэме ковіда, гэта беларускае грамадства. Тое, чаго мы не бачылі раней, у такіх маштабах. Людзі ахвяруюць на вырашэнне сваіх праблем, на вырашэнне праблем свайго рэгіёну альбо там цэлай краіны. Вось, а тое, што мы называем традыцыйнымі донарамі, яны, на мой погляд, спрабуюць, канешне, адаптавацца і зрабіць нешта новае, але праз тое, што гэта ўсё вельмі бюракратычна, гэта ўсё вельмі марудна. Я думаю, што сапраўдная такая рэакцыя і сапраўдныя вялікія праекты на гэтую тэму будуць, калі ўсё ўжо скончыцца. І так і не. Па-першае, я прадстаўляю арганізацыю ПАКТ. Мы рэалізуем нашы праграмы пры фінансавай падтрымцы USAID, амерыканскай агенцыі па развіцці. І таму, канешне, я не магу казаць за всю донарскую супольнасць, і трэба разумець, што донарская супольнасць, яна неаднародная.
неаднародная. Кожная арганізацыя мае свае стратэгіі, працэдуры, пратаколы, праўда, пэўную бюракратыю, і гэта бюракратыя абсалютна апраўданая, таму што тут ідзе справа пра эфектыўнае выдаткоўванне грошай, да, на праграмы. Таму складана казаць пра ўсю донарскую супольнасць, ну, але з іншага боку варта разумець, што донары гэта не асобна заляваны свет, гэта дзяржаўныя ці карпаратыўныя структуры, які жывуць па тых жа правілах, на якіх жывуць дзяржава і грамадства. Да? І да, просто зараз развернуць праграмы, ну, напэўна, цяжка, да, але мы ўжо бачым, што такая непасрэдная аператыўная рэакцыя на сітуацыю адбылася, да, і Злучаныя Штаты, і Еўрапейскі звяз, яны вылучылі асобныя сродкі на барацьбу з ковідам. Да, так амерыканскі ўрад праз USAID выдаткаваў $1,7 мільёна, да, непасрэдна на барацьбу, то есть на ахову здароўя, на тэхнічнае забеспячэнне і так далей. То бок гэтыя сродкі былі выдаткаваныя. І, канешне, і зараз можна зразумець, ну, Еўрапейскі звяз пра гэта заяўляе, што частка сродкаў з традыцыйных праграмаў можа быць і пераразмеркавана, яна пераразмяркоўваецца менавіта на адказ ковіду. Ну, але тыя праграмы, ну, прынамсі, покуль, ну, па маіх назіраннях, няма такога радыкальнага ізымання сродкаў традыцыйных праграм грамадзянскай супольнасці, якія ўжо ідуць, яны працягваюць ісці. Але так, ковід можа стаць тым фактарам, які паўплывае на стратэгіі і аб'ёмы донарскай падтрымкі. Ну, хаця б можна меркаваць з таго, што краінам самім прыйдзецца рэагаваць на наступствы ковіда ў сваіх краінах, на эканамічныя гэтыя выклікі, таму, магчыма, замежныя праграмы могуць стаць меншым прыярытэтам. Ну вось я бы яшчэ дадаў тое, што, ну, калі мы кажам рэакцыю на ковід, тут ёсць некалькі рэакцыяў, да? То есть, купляць, напрыклад, медыцынскія сродкі, гэта адна з формаў рэакцыі. Ну, гэта па сутнасці тэхнічная дапамога краіне для таго, каб яны, ну, для таго, каб краіна магла неяк так перажыць гэты крызіс. Але таксама ёсць нейкія палітычныя наступствы і ўвогуле наступствы для грамадзянскай супольнасці. Гэта абмежаванне правоў і свабодаў вось у мэтах барацьбы з ковідам. Гэта таксама абмежаванне магчымасці таксама працы зноў жа нашых арганізацый з мэтавымі групамі. Гэта таксама звужэнне, зноў гэты shrinking space, да, вось, які ўжо крыху надакучыў на міжнародных канферэнцыях. Вось, але тым не менш, гэта сапраўды, ну, некалькі вымярэнняў праблемы, і вось тэхнічная дапамога будзе прыходзіць, да, а вось рэакцыя грамадзянскай супольнасці на звужэнне прасторы, да, на звужэнне магчымасці для камунікацыі з мэтавымі групамі, якія таксама далёка не ўсе ёсць онлайн. Вось тут, я думаю, што дапамога прыйдзе пазней, чым яна трэба. Дзякую. Ці можна чакаць, што некаторыя з грамадскіх арганізацый паспрабуюць адаптавацца пад магчымыя запыты донараў, альбо нават без запыта, ці паспрабуюць яны нейкім чынам трансфармаваць свае традыцыйныя павесткі у нешта больш звязанае з вырашэннем праблем, якія звязаны з пандэміяй, альбо нейкіх мясцовых праблем на больш лакальным узроўні, на ўзроўні дапамогі медыкам пастаянна, а не толькі падчас пандэміі. Што можна чакаць ад грамадскіх арганізацый? Ну, я, калі можна, пачну. Ну, арганізацыі грамадзянскай супольнасці, ну, на шчасце, да, ўжо на сённяшнім сваім этапе, ну, гэта не проста флюгеры, да, якія паварочваюцца ў залежнасці ад ветру і фінансавання, які ім прапануюць. У них ёсць свае праграмы, місіі, мэтавыя групы, з якімі яны працуюць, ну, у любыя часы. І, на жаль, ну, гэтыя праблемы будуць заставацца актуальнымі і ў пандэміі, і пры усялякіх іншых рызыках. Да. У арганізацыі ёсць адказнасць перад тымі, з кім яны працуюць. Групы рызыкі, адукацыя грамадзян, дабрачыннасць, ну, правы чалавека, актуальнасць не здымаецца, да, і цяпер. Ну, з іншага боку, натуральна, што арганізацыі не могуць не рэагаваць на сітуацыю. Хаця вось мы адзначаем, што вот калі вот этот быў сакавік і толькі, ну, і зачыніліся граніцы, вось мы адзначылі, што на 2 тыдні сектар нібыта замёр у шоку. Што такое ўражанне, што вот арганізацыі, ну вот правда, ніякай рэакцыі на ковід не было, напэўна, гэты час адбывалася гэта ўнутраная праца, ну, па асэнсаванні арганізацыі, і ўжо праз 2 тыдні пачынаюцца воркшопы, праграмы, онлайны, заявы. Ну, такая вот сектор пачынае так нібыта вот паўставаць з гэтага шоку, і цяпер мы бачым, што ёсць праекты, звязаныя наўпрост
с адказам на COVID. Это портал COVID Economy, да, это проект даследчых центраў бюро Касацыю, які моніторыць сацыяльна-эканамічную сітуацыю ў краіне, публікуе свежыя дадзеныя. COVID-монітор, вось калі ласка, Human Constante, які збірае інфармацыю, як органы ўлады рэагуюць на сітуацыю. COVID Research Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў з аналітыкай па тэме. Ну вось цэнтр новых ідэй, ладзіць дыскусіі тэматычна прысвечанай тэме. Бо гэта працуе, і можна далей прыклады гэтай новай павесткі, ну ці элементаў новай павесткі пералічваць. Ну, але ў той жа час мне больш цікава, што будзе адбывацца ў пост так званы пандэмічны перыяд, ці думаюць цяпер арганізацыі, што рабіць пасля. Ну, пакуль вось такіх няма дадзеных і намёкаў, што гэта можа быць, ці дапускаюць увогуле арганізацыі, што гэты перыяд можа быць доўгатрывалым, што мы з ім будзем жыць доўга, і ці будуць вводзіць новыя стратэгіі, ці апгрэйдзіць сваю радыкальную дзейнасць, ну, пакуль адказу на гэта няма. Ну, я б таксама дадаў, ну, я зноў жа згодны, што рэакцыя была, і ў прынцыпе няма такога, што раптам усе пачалі купляць гэты сродкі індывідуальнай абароны і гэтак далей, і пастаўляць у бальнічкі, да, і праваабаронцы, і зноў жа там нейкія сацыяльныя арганізацыі. Не, насамрэч, гэта ведаеце, як з мемчыкам там нешта і Гаррі Поттер, да, ці там Гаррі Поттер і вось нешта, да, так было, да, філасофскі камень, альбо там, не ведаю, меліярацыя ці яшчэ нешта. Вось таксама і ў нас ёсць, да, лічбавыя правы і пандэмія. У нас ёсць правы замежных грамадзян і пандэмія. Гэта проста вымярэнне адной праблемы, якая існавала раней, але зараз яна проста абвострылася альбо набыла нейкія іншыя характарыстыкі, з якімі таксама трэба працаваць. Таму не, ніхто не будзе прысвячаць сваю дзейнасць цалкам пандэміі, але будуць так ці інакш адказваць на новыя выклікі. І зноў жа тут успомнім, што трэці сектар гэта не толькі арганізаваныя нейкія суполкі, да, вось типа арганізацыі трэцяга сектару. Арганізацыі гэта толькі частка вось той прасторы, якую мы называем трэцім сектарам. Вось тыя ж нефармальныя ініцыятывы, якія збольшага складзеныя з людзей, якія не асацыююць сябе з арганізацыямі грамадзянскай супольнасці, вось яны якраз вось такім рэактыўным адказе, яны больш эфектыўныя. Яны хутка закрываюць гэтыя патрэбы, хутка самаарганізуюцца, і гэта цудоўна. Зноў жа, тыя арганізацыі, якія існуюць даўно, пры ўсім маім, напрыклад, скепсісе да эфектыўнасці шмат якіх арганізацый, мне ўсё ж такі здаецца, што тое, што яны маюць сваю стратэгію, і тое, што яны здольныя і не пераключацца туды-сюды паміж тэмамі, гэта таксама можа быць іх плюсам. Вось, і ну, вось пра тое, як зменіцца, я бачу таксама вось гэтае пытанне, да, пра тое, што будзе потым, што будзе потым. Ведаеце, што мяне вельмі турбуе? Гэта тое, што я называю інфраструктурай грамадзянскай супольнасці. Усе тыя, напрыклад, пляцоўкі, якімі мы прывыклі карыстацца, да? Усе тыя, не ведаю, там, корпус там, ці там, другі паверх, ці яшчэ там нешта. Да, вось тое, куды мы прыходзім дзеля таго, каб працаваць з нашымі мэтавымі аўдыторыямі. Вось ці застануцца яны, і як іх падтрымаць у гэты час? Вось мяне гэта вельмі турбуе. І таксама, ці будуць онлайнавыя мерапрыемствы танней за офлайнавыя, гэта вялікае пытанне. Мы, напрыклад, для сябе прынялі рашэнне па магчымасці не рабіць стрымы з дому, а арендаваць усё тыя ж пляцоўкі дзеля таго, каб у тым ліку паспрабаваць іх падтрымаць у гэты час, каб не губляць гэтую інфраструктуру, бо пандэмія скончыцца рана ці позна, а вось куды мы прыйдзем пасля пандэміі, дзе мы будзем піць каву, сустракацца з калегамі, вось гэта пытанне. Дякую. І мы ўжо крыху закранулі гэтае пытанне аб тым, што хутчэй за ўсё многія грамадскія арганізацыі прывыкнуць да фармату працы онлайн. І вядома, што дыгіталізацыя трэцяга сектару можа прынесці можа стаць і перавагай, і выклікам, як для арганізацый, так і для іх аўдыторый. То бок, вось тое, пра што вы зараз кажаце, што мы можам сустракацца ў кавярні альбо можам сустракацца ў онлайне, ёсць усё ж такі тут праблема ў тым, дзе будуць грамадскія арганізацыі сустракацца са сваёй аўдыторыяй, дзе будуць праводзіцца міжнародныя летнікі, школкі, семінары і гэтак далей. Усё ж такі гэта мае пэўны выклік, і я хачу, каб вы зараз паспрабавалі падумаць пра тое, як можа
вось такі новы онлайн-фармат быць адаптаваны ў будучыні, і якія ёсць рызыкі з гэтым звязаны, а таксама якія ў гэтага фармату перавагі? Ну, па-першае, да, Алексей про гэта ўжо казаў, што ёсць сервісы, якія не могуць аказвацца онлайн, тая ж дапамога групам рызыкі, таму офлайн застанецца ў любым выпадку, тут можна быць спакойнымі. Пакуль, калі казаць пра перавагі і недахопы лічбавізацыі, я думаю, как по-беларуску это сказаць, каб мілагучна пра гэта гучала, но я пакуль бачу больш перавагаў. Да? Па-першае, гэта выхады на новыя аўдыторыі, новыя па колькасці, якасці ахопы з дапамогай новых інструментаў і метадаў. Вось, напрыклад, цяпер нашы партнёры актыўна вывучаюць сацыяльную сетку TikTok, папулярную сярод моладзі. Для мяне гэта сетка даволі спецыфічная, да, таму што на першы погляд, да і на другі, мае такі забаўляльны характар, але пры належным карыстанні дае проста шалёныя ахопы. Другое, аптымізацыя выдаткаў. Я бачу таксама пытанне ў чаце, сапраўды, онлайн мерапрыемствы яны маюць меншыя бюджэты, нават калі гэта асабліва доўгатэрміновы трэнінг, гэта выдаткі на харчаванне, пражыванне, пераезды, гэта все здымаецца. Яшчэ, калі сітуацыя працягнецца яшчэ дольш, хутчэй усё арганізацыі пачнуць і ад офісаў адмаўляцца. А ведаем, што офісы в Беларусі в бюджэтах заўсёды займаюць такую даволі вялікую частку бюджэтаў. І яшчэ такая, можа быць, тэхнічная, тым не менш, калі раней у такіх крутых спікераў замежных трэба было паўгады, гадамі чакаць на нашы мерапрыемствы, то цяпер гэта за тыдзень арганізацыі дамаўляюцца на самых селебрыці, яны ўдзельнічаюць в зумах, воркшопах, гэта такі таксама плюс. Пра недахопы, праўда, недахопы сённяшняй сітуацыі, ці такого поўнага пераходу в онлайн, што арганізацыям спадабаецца быць в онлайн, і все, яны скажуць, не, мы ўжо не хочам назад вяртацца на простую працу з людзьмі. В это я не веру, і я думаю, хутчэй за ўсё гэта не адбудзецца. Зноў-такі, назіраючы за адукацыйнымі праграмамі нашых партнёраў, вось пры ўсіх перавагах онлайна, то, што былі пералічаны, яны ўжо стаміліся ад гэтага, чакаюць нармальнай сітуацыі, каб вярнуцца к этой простой працы. Таму што трэці сектар гэта заўсёды пра людзей. Да? І не толькі пра новыя веды і кампетэнцыі, да? Гэта пра новыя установкі, новыя узоры паводзінаў, да? Быць персанальным узорам для гэтых паводзінаў, і гэтых эфектаў магчыма дасягаць толькі на проставай доўгатэрміновай камунікацыі. І я думаю, што гэта донары таксама разумеюць, да? Што цалкам онлайн, нават пры всей яго бюджэтнасці, не заменіць гэтага офлайн фармату. Вось з Юнелі крыху сумна спрачацца, таму што вось прыкладна у мяне падобныя думкі, можа быць, я меншы аптыміст па многіх пытаннях, але тым не менш. Вось просто прайдуся па практыцы, вось як мы, напрыклад, працуем з тымі праблемамі, якія ёсць. Па-першае, мы ўжо адмовіліся ад офіса, але мы адмовіліся на некалькі месяцаў просто таму, што ён зараз не патрэбны. Але потым мы збіраемся вярнуцца ў офіс, таму што ўсё ж такі мы адчуваем патрэбу ў фізічнай прасторы, дзе можна сустракацца з калегамі. Гэта другое пытанне, да, вось у нас даўно, у нас, в прынцыпе, размеркаваная каманда, там частка за мяжой, частка ў іншых гарадах Беларусі, і гэта значыць, што мы ў любым выпадку онлайнавыя інструменты заўсёды выкарыстоўвалі. І вось тут, напрыклад, для унутрыарганізацыйнай дэмакратыі онлайнавыя інструменты гэта пушка. Гэта вельмі класная штука, якую трэба выкарыстоўваць. Але пры тым, што беларускім арганізацыям, у прынцыпе, гэта унутраная дэмакратыя звычайна вось проста там дзесьці там на 10-м месцы, то як бы яны нічога і не адчуюць з таго, што ёсць. Не пра празрыстасць, не пра нейкую там справаздачнасць кіруючых органаў і так далей. Камунікацыя як была, так і будзе неяк такая закрытая. Але калі казаць пра камунікацыю з мэтавымі групамі, вось тут мы заўважылі цікавую штуку. Мы праводзім шмат і трэнінгаў, і вебінараў, і так далей. І калі мы хочам данесці веды, гэта працуе. Гэта працуе, і гэта танней, і гэта зручней, і міжнародныя эксперты таксама нам у гэтым дапамагаюць. Але калі мы кажам пра
трансфармацыю нейкіх паводзінаў, да, і данясення каштоўнасцяў, вось з гэтага ўжо, ну, тут ужо праблема, таму што мы не бачым адваротнай сувязі. Нядаўна мы рабілі трэнінг па лічбавых правах, які ў прынцыпе такі трансфармацыйны, я б сказаў, і мы удваіх скакалі перад камерамі, і гэта было вельмі дзіўна. Мы прыкладна адчувалі праз папярэдні досвед, што адбываецца за аўдыторыяй, але, канешне ж, ніякай энергетыкі на такім трэнінгу няма. Таму мы вырашылі адкласці вось гэты канкрэтны трэнінг на будучыню, таму што, ну, гэта так не працуе. Таму, як толькі будуць знятыя нейкія абмежаванні, у тым ліку і ўнутраныя абмежаванні, таму што мы адразу вось для сябе сказалі там яшчэ, не ведаю, там, напрыклад, напэўна, у канцы сакавіка пра тое, што нам трэба адмовіцца ад публічных мерапрыемстваў офлайнавых. Вось, як толькі абмежаванні будуць знятыя, мы першым дзеяннем гэта будзе нейкія там офлайнавыя мерапрыемствы, сустрэчы і гэтак далей. І апошняе пытанне ад мяне перад тым, як мы дадзім слова аўдыторыі, будзе такім. Юнеля, вы крыху закранулі таксама гэтае поле. Вы абазначылі, што зараз моладзь карыстаецца тиктокам і гэтак далей. І вось маё пытанне будзе такім, ці можа трэці сектар арыентавацца на больш маладую аўдыторыю, альбо ці варта трэцяму сектару гэта рабіць, таму што я так разумею, што чакаць шырокага ўдзелу больш дарослых людзей у розных онлайн-актывіціс даволі цяжка. І ці значыць гэта, што таксама некаторыя арганізацыі адаптуюцца і перафарматуюцца пад новую аўдыторыю? У сваёй дзейнасці мы выкарыстоўваем такі недыскрымінацыйны падыход па ўсіх прыкметах, таму нашы праграмы, ну, хутчэй інклюзіўныя, чым эксклюзіўныя, хаця вось яшчэ раз дзякуючы падтрымкі Агентства США па міжнародным развіцці мы цяпер рэалізуем праграму, ну, так званых юз-хабаў, да, гэта праекты ў розных рэгіёнах Беларусі, якія працаваць з моладдзю, засноўваючыся на іх інтарэсах і патрэбах. Да, таму што бачыць, што сапраўды, ну, трошкі моладзь, ну, трошкі такая згубленая, да, для трэцяга сектара, што яна, ну, зусім іншыя інтарэсы, такой нематкі всплескаў грамадзянскай актыўнасці, і гэтыя праекты спрабуюць, адаптаваўшыся, да, пра што зараз думае і марыць моладзь, спрабуе з адпаведнасцю працаваць, ну, гэта перспектыўная група, тут няма чаго хаваць, да, і гэта група, якая будзе, ну, і вызначаць будучыню краіны, ці ўжо вызначае, таму, ну, гэта ёсць, да, гэта праўда група, з якой працуюць асобна, на якую трэба рабіць акцэнт, ну, але гэта не значыць, што все астатнія групы грамадства мы павінны абыходзіць увагай. Ну, все-таки Беларусь, ну, нам трэба арыентавацца на то, што мы жывем в адной краіне, все абсолютно аднолькавыя, роўныя правы, нам хутчэй трэба аб'ядноўваць Беларусь, чым яе па нейкіх крытэрыях, да, размяжоўваць, асабліва цяпер, калі столькі выклікаў в один год. Ну вось, ну і трэба сказаць, што ў нас 30% насельніцтва не карыстаецца інтэрнэтам, а з тых астатніх, хто карыстаецца, далёка не ўсе, у прынцыпе, карыстаюцца ім дзеля таго, каб атрымоўваць веды. Для некаторых гэта больш нейкія забаўкі. Добра, дзякуй. І зараз мы перейдзем да пытанняў, якія мы атрымалі, і пытанні сярод удзельнікаў тут, у Зуме. Пачнем з Рыгора, які падняў руку. Рыгор, калі ласка. Дзяна, дапамажы. Дзякуй вялікі. Хацеў крыху падзяліцца тым болем, который у нас ёсць, і ім задаць адпаведныя пытанні. Першае маё пытанне, гэта ці няма у вас адчування, што рэгіянальныя грамадскія арганізацыі, рэгіянальныя аўдыторыі крыху адрэзаныя ад дыджыталізацыі, лічбавізацыі, пра якую мы казалі. То бок, калі мы, напрыклад, ладзілі першы вебінар, мы былі ў велізарным захапленні ад колькасці удзельнікаў, ад колькасці праглядаў. То бок, у нас было ў Зуме каля 100 чалавек, і там на Фейсбуку было каля 2000 праглядаў. То бок, гэта было велізарнае такое захапленне, што зараз мы ахопім всю краіну, але ў практыцы мы пабачылі, што мы ў нейкай ступені аб'ядналі Менск і Замежжа
чым Менск і астатнія беларускія гарады. І адпаведна, ці няма у вас адчування, што вот акурат рэгіянальныя грамадскія арганізацыі найменш ахвотныя як бы вось ісці ў нейкі такі дыджитал. І другое пытанне гэта, то бок у мяне як бы звычайна прынята, што у меня там нетворк увесь час расце, там не ведаю, я не замеряў, конечно, ну там у месяц на 10 чалавек. За апошні месяц, 2, 3 у меня адчуванне, што ён вырас на чалавек 2-1,5. То бок, ну, і адпаведна маё пытанне, ці бачыце вы новых людзей, ці сустракаеце вы іх нейкім чынам у гэтым онлайн-інфармацыі, якім чынам з імі можна працаваць, калі, то бок, вы іх ніколі ў жыцці сваім не бачылі, і часта все, што вы можаце ад іх пабачыць, гэта Zoom, часта досыць дрэннай якасці і абсалютна незразумела, якім чынам будаваць камунікацыю ў такіх умовах. Ну вось, дзякуй. Дзякуй, Рыгор. Значыць, першае пытанне тычылася рэгіёнаў і дыджитала, і другое пытанне тычылася, як працаваць з людзьмі, якія трапляюць на розныя онлайн-дыскусіі, і ці ёсць гэта новыя людзі. Калі ласка, Алексей, напэўна? Ну, да, давайте. Слухайте, ну, классное, Рыгор, классное пытанне вось рэгіёны ў інтэрнэце. Якія рэгіёны могуць быць у інтэрнэце? Ну, пытанне такое, типа, якую павестку мы прасоўваем і ўвогуле, якую павестку мы адлюстроўваем у нашых онлайнах. Калі гэта нацыянальная павестка, то гэта не важна, адкуль ідзе стрым. Ён ідзе там са Стаўцоў, альбо, не ведаю, з Магілёва, альбо з Менску. І ў гэтай сітуацыі, да, праблема рэгіянальных арганізацый у тым, што ім фактычна прыходзіцца канкураваць за ўвагу па ўсёй рэспубліцы, да? Яны не могуць сказаць, ну, да нас прыйдуць толькі гарадзенцы альбо толькі магілёўцы. Да? Яны вымушаныя казаць пра тое, што так, калі мы ў чацвер вечары робім свой стрым, гэта значыць, што наша аўдыторыя можа паглядзець на нейкіх там мінскіх ребятак, альбо яшчэ на кагосьці, альбо там, не ведаю, пайсці на пікет да Ціханаўскага. Вось, вялікая канкурэнцыя. А калі мы робім яшчэ не нацыянальную павестку, а нейкую там міжнародную павестку, то тады яны яшчэ могуць паглядзець нейкія там расійскія стрымы, альбо яшчэ нейкія рускамоўныя стрымы. І да, тут можа быць вялікая праблема, таму што тут трэба браць якасцю альбо браць нейкай лакальнай павесткай, але я, прабачце, я не медыа-менеджер, таму я не ведаю, як гэта можа працаваць. Але мы адчуваем гэтую канкурэнцыю і тое, што, напрыклад, у чацвер вечарам эфір вельмі, такі вельмі насычаны. Дакладна, у нас таксама чацвер вечар, все ідуць онлайн на воркшопы. Чаму так? Чаму на это чацвер вечар? Это правда такі нейкі магічны дзень для дыджитала. Ну, да, дзякуй, Рыгор, па рэгіёны, это заўсёды актуальна, гэта было і до онлайна. У нас заўсёды, да, рэгіёны, іх трэба падцягваць, все-таки ў Менск, абласныя цэнтры, яны, конечно, жывуць больш, маюць больш магчымасцей, да, доступу да гэтых магчымасцей. І вось, калі мы пачыналі праграму цих моладзевых хабаў, тады яшчэ не было пандэміі, але тады ўжо было зразумела, што трэба акцэнт рабіць на такую рэгіянальную павестку, і таму гэты праект рэалізуюць мясцовыя арганізацыі на месцах, які, спрабуюць улавіць этот кантэкст, да, якую павестку не проста для маладых і прыгожых, да, вручаць, а то, што можна зацікавіць эту моладзь як такую. Напрыклад, у нас Магілёў правёл даследаванне, 600 чалавек маладых людзей не здолелі в онлайн апытанне уцягнуць, і натуральна нізкі удзел, актуальны удзел у грамадскім жыцці, але гатоўнасць там больш за палову маладых людзей гатовы удзельнічаць у гарадскіх праектах і так далей. Увага, чаго не хапае фізічных прастораў, да, і не хапае аднадумцаў, з якімі бы яны маглі свае ініцыятывы рэалізоўваць. Это две асноўныя пытанні ці бар'еры, якіх не хапае моладзі ў дадзеным выпадку, да, але таксама і людзям, тому што все-таки онлайн пры ўсёй павазе, да, вельмі мае свае абмежаванні, да, абмежаванні. Алексей казал про нават тэхнічныя, да, матэрыяльна-тэхнічны, мы кажам пра дасяг інтэрнэта, хаця он для Беларусі даволі высокі, але ў людзей і смартфона не ўсіх ёсць, да, праз якія яны могуць далучацца да гэтых сум-канферэнцый. Конечно, зараз уже працэнт, дзякуй Богу, не такі вялікі, але тым не менш, да, гэта абмежаванне, такая адзнака. Пра новых людзей, да, то есть,
паколькі мы так працуем праз партнёраў, то я магу меркаваць па іх зваротнай сувязі. Да, прыходзяць, дзякуючы вот этому онлайн-ахопам, прыходзяць новыя людзі на мерапрыемствы, даволі вялікая колькасць заявак падаецца на мерапрыемствы. Ну і да, і пакуль і сапраўды вот цяпер яны думаюць, як з ім працаваць далей, таму што ну, аднаразовы воркшоп, кансультацыя ці вельмі какая-то папулярная тэма, гэта магчыма, да, утрымаць, нават да канца гэта людзі сядзяць там 1,5-3 гадзіны, але як далей утрымаць гэтых людзей в этом курсе онлайн, ну як гэта любы выклік, да, для онлайна, но над гэтым зараз пакуль думаем, да, пакуль гэта яшчэ такая, ну, пакуль праблема. Ну так, з гэтым з нетворкінгам самая вялікая праблема ў тым, што ну, мы ж ведаем, дзеля чаго робяцца розныя канферэнцыі і таксама там трэнінгі і гэтак далей. Ну, канешне, дзеля новых ведаў там і вось такіх рэчаў, але таксама дзеля нетворкінга, дзеля таго, каб было там, ну, каб сустрэць гэтых людзей, зразумець, што там да чаго, магчыма завязаць новыя кантакты, супрацу і гэтак далей. Але у прынцыпе, гэта можна рабіць онлайн, але далёка не так эфектыўна, як у звычайным жыцці. Вось я мадэраваў нядаўнім часам 2 міжнародныя канферэнцыі, адну не міжнародную, адну расійскую, адну міжнародную. Вось, і убачыў вельмі шмат цікавых людзей, ну, завязаў кантакт, ну, як кантакт, Facebook і ўсё. Але, канешне, вельмі не хапала нармальнага такога, ну, ведаеце, там, выйсці кудысьці на кавапаузу і пагаварыць з людзьмі, там, пазадаваць пытанні і ўвогуле нармальна пазнаёміцца. Вось, і гэтага вельмі цяжка замяніць нейкімі онлайнавымі інструментамі, хаця яны ёсць, і іх можна выкарыстоўваць. Мы, можа быць, яшчэ толькі не навучыліся, але хутчэй бы проста ўсё гэта прайшло, і нам нават і не прыходзілася б гэта рабіць. Дзякуй. Я зараз, калі нехта з аўдыторыі жадае задаць пытанне, калі ласка, падніміце ручку альбо напішыце ў чаце. Я пакуль задам одно пытанне, якое з'явілася у форме рэгістрацыі. Яно даволі доўгае. Выбірайце самі, на што будзеце адказваць, але мне падаецца, тут шмат цікавых думак можна развіць. Будет здорово, если, отвечая на эти вопросы, мы сможем разобраться в следующем. Что характерно для нового этапа, если в этом этапе действительно принципиальное отличие от того, что было раньше? И если да, то что это значит для будущего развития третьего сектора? Каковы основания и причины, если они появились, для роста доверия граждан в отношении общественных активистов? Если это действительно так, что это значит для граждан и активистов? Что с этим возросшим доверием делать в мирное время? І гэта першая рэфлексія ці пытання. Я б хацела папрасіць, каб мы сфокусаваліся на частцы пра тое, што можна рабіць з гэтым гражданскім давер'ем в мирное время. Ну, давай, Юнеля, можа я пачну. Як бы першае, да, я не лічу, што ёсць нейкі новы этап, таму, адпаведна, не бачу, што з ім трэба рабіць. Вось, але калі казаць пра давер, гэта вельмі складаная штука, бо давер, ён жа як бы складваецца з рэальных спраў, а таксама з нармальнай камунікацыі з мэтавымі групамі. Да? Калі мы расказваем пра нашыя поспехі, пра тое, што мы робім, як і дзеля чаго. Вось, і мне здаецца, якраз ну, па-першае, з рэальнымі справамі праблемка, таму што фізічнага кантакту з мэтавымі групамі зараз менш. І па-другое, вось гэтых ну, як бы нармальнай камунікацыі таксама у кагосьці яна лепей атрымоўваецца, у кагосьці не вельмі. І выходзіць так, што да некаторых давер падвышаецца, а да некаторых, наадварот, падае, бо яны менш трапляюць увогуле ў нейкую там медыйную павестку. І вось тут казаць пра тое, што вось тыя ж валантэрскія групы, да іх давер будзе павышацца, і гэта здорава. Да? Пытанне, што з гэтага вырасце, да? Новыя арганізацыі, альбо усе разыдуцца проста з нейкімі новымі гарызантальнымі сувязямі, альбо яшчэ нешта, да? Альбо яны проста пойдуць у палітыку. Таксама варыянт. Гэта ну, пытанне, якое, ну, в сэнсе, мы адказ на гэта побачым, тут нават няма чаго зараз абмяркоўваць. Але вось што рабіць з тымі арганізацыямі, у якіх, здаецца, там добрыя мэты і добрая дзейнасць, але зараз яны не могуць яе рабіць. Як ім з гэтага выходзіць, як ім даганяць вось гэты давер,
атрымоўваць яго заново, заваёўваць. Вось тут вялікае пытанне. І ці можна, напрыклад, павышаць давер толькі знаходзішся толькі ў онлайне? У мяне вялікія сумневы да гэтага. Ну, вось у адказе на гэтае пытанне, да, я таксама свой аптымізм прыцішу. Ну, я не бачу прынцыповага адрознення новай сітуацыі, ну, у звязку з тым, што вырас давер да грамадскай арганізацыі, ці людзі сталі больш актыўнымі. Ну, прынамсі, вось з ковідам, звязаныя з ковідам. Вось наше апошняе даследаванне, которое мы проводили у вересня минулого года, и вот теперь в вересне будем новый замер робить. Ну, 3% громадян у нас стабильно удзельнічаюць у дзейнасці грамадскіх арганізацый, ну и трошки выше 10%, в принципе, ну, нейкі ўнёсак робіць у грамадска актыўным сваім жыцці. Я вот гляжу зараз дадзеныя бюро Ксатева, якія нарабілі, яны налічылі 6% беларусаў, якія зараз вот актыўна робіць унёсак у барацьбу з ковідам, да, ці праз валантэрства, ці праз грошы, і так далей, і так далей. Да. Ну, то бок, бачым, ну, крытычна гэта маса у нас не вырасла, да, за часы ковіда, вот гэтых актыўных беларусаў, якія вот, ну, зараз ось гатовы, ну, ісці там на любые іншыя уже такого больш стратэгічнага парадку перамены. Да, ёсць вось гэта ад-хок праблема, да, пад якую збіраюцца, якую вырашаюць. І, ну, і я думаю, ну, вот, может быть, я пессімістычна думаю, што, ну, такога крытычнага патэнцыялу нашага сектара сёння няма, каб гэтых новых людзей вот уцягнуць на такі на доўгатэрміновую дзейнасць у грамадскіх арганізацый сектара. Таму не бачу гэтага новага давера, вот бачу гэту актыўнасць, которая вось зараз ёсць пад праблему, да, ну, потому что беларусы у нас і добрыя, і справядлівыя, да, яны гатовы скінуцца у любы момант, да, і працай, і грошамі, калі бачыць гэту несправядлівасць адчуваюць. Ну, але вось, ну, што тычыцца сектара, ну, сектар покуль, ну, вот не падхапіл гэту хвалю, да, і сектар не з'яўляецца тым рэферэнтам, пад які вось людзі актыўныя сёння будуць, ну, далей з ім працаваць. Але глядзі, Юнеля, ты таксама ўсё ж такі кажаш пра сектар як, ну, нейкі набор арганізацый. Да. Я, ў прынцыпе, не бачу праблемы ў тым, што, ну, некаторыя арганізацыі, ну, будуць страчваць нейкі магчымасць для таго, каб уплываць на сітуацыю, і гэта, ну, магчыма, это прыкмета часу. Бо гэты крызіс, ён, у прынцыпе, даўно наспявае, таму што зараз не абавязкова ладзіць новую арганізацыю дзеля таго, каб знаходзіць нейкіх людзей, з якімі ты можаш вырашыць грамадскую праблему. Можна і вырашыць і разысціся, а потым зноў вярнуцца да гэтага, калі будзе нейкая новая нагода, ўжо не пандэмія, а нешта яшчэ. Вось, і гэтыя гарызантальныя сувязі, яны нашмат важней, чым, ну, нейкае устройванне вось традыцыйны трэці сектар у арганізацыі і гэтак далей. Вось пытанне, як не страціць гэтыя гарызантальныя сувязі, гэта вялікае пытанне, але, напэўна, не да нас, бо мы такія МЖОшнікі, мне здаецца, старыя, якія, магчыма, ўжо і не зловяць гэты тренд, і можа, і не трэба. Прыйдуць новыя, маладыя, змятуць нас, і так нам і трэба. На этой оптимистичной ноте. Так, гэта была аптымістычная нота, якая завяршае нашу сённяшнюю онлайн-сустрэчу. Я хочу падзякаваць усім удзельнікам, якія задавалі пытанні, і спадзяюся, што тыя, чые пытанні мы не ўзгадалі, ўсё ж такі пачулі некаторыя адказы. І дзякую спікерам Юнеля, Алексей. І пабачымся на наступных онлайн-сустрэчах Цэнтра новых ідэй кожны чацвер 15:30. Беражыце сябе, да пабачэння.